Зімой, натуральна, менш святла, менш руху, менш сустрэч, а гэта, ў сваю чаргу, уплывае на самаадчуванне і агульны настрой. Як падтрымаць сябе ў гэты перыяд? Калі мы мала рухаемся і рэдка выходзім на вуліцу, узровень гармонаў шчасця падае, растуць трывожнасць і стомленасць. Таму вельмі важна працягваць актыўнасць, улічваючы пры гэтым, што ўсяго 10 хвілін руху штодня – гэта лепш, чым гадзіна руху, але ўсяго раз на тыдзень. Паўнавартасны сон дазваляе мозгу адпачыць, перапрацаваць інфармацыю і падтрымліваць добры настрой, а хранічнае недасыпанне, ў сваю чаргу, звязана з большай рызыкай дэпрэсіўных і трывожных сімптомаў. Калі ёсць моцная стомленасць, таксама мае сэнс праверыць вітаміны D, B12, а таксама жалеза і іншыя паказчыкі, абмеркаваўшы іх з доктарам. Для ментальнага здароўя важныя 3 кірункі – адносіны з сабой, адносіны з іншымі і адносіны з навакольным светам. Нават кароткая, але шчырая размова з блізкім чалавекам можа аслабіць адчуванне ізаляцыі. Зіма ў прыродзе – гэта не пра поўнае заміранне, а пра адпачынак і падрыхтоўку да новага сезона. Так можа быць і з намі. Замест таго, каб патрабаваць ад сабе сабрацца і зрабіць усё ідэальна, мы можам зрабіць невялікія, але рэалістычныя крокі. Наладзіць сон, дадаць трохі руху, арганізаваць сустрэчу з блізкімі і дазволіць сабе прызнаць сваю стомленасць і неабходнасць адпачынку.